Добрый дзень, дарагія сябры. Далучайцеся, калі ласка, да нашага прамога эфіру. Сёння, як заўсёды, будзем спяваць, добра бавіць час, будзем спяваць улюбленыя песні, вучыцца новаму. Сёння у нас не надта такая добрае надвор'е, але давайце сёння будзем разам ствараць тут настрой, добры настрой. Усім, хто далучаецца, машу віртуальна. Далучайцеся, калі ласка, да нас. Будзем займацца. Сёння для вас таксама падрыхтавала нашу песню пра русалачку, мы паглядзім. Што ж, звяртаю вашу увагу, што ў пятніцу в офлайн рэжыме ў 16 гадзін выйдзе онлайн мастер-клас, як правільна паводзіць сябе пры выступах перад публікай, як пераадолець боязь сцэны. Для вас будзе спецыяльны майстар-клас, таму будьце уважлівыя, спасылку можна будзе атрымаць ад мяне. Таксама можна будзе далучыцца да канала на Ютубе, і можна будзе праглядзець у сетцы Instagram на IGTV. Таму будьце уважлівы, сачыце за навінамі і далучайцеся да нашых вакальных онлайн мастер-класаў. Што ж, давайте будзем распачынаць. У нас рубрика «Дышы са мной». Як вы памятаеце, гэта рубрика нам не толькі дапамагае падрыхтаваць наш галасавы апарат да спеву, а таксама і з'яўляецца прафілактыкай вірусных захворванняў, што вельмі актуальна на дадзены момант. Што ж, давайте сядзем роўна, альбо хто не надта адчувае сваю дыафрагму, можа прысланіцца да сценачкі, або плотна сесці на стул і сваю спіну зафіксаваць, пакласці ручку на жывотик і зрабіць такое практыкаванне. Нібы мы праганяем кошку і адчуваць дзве кропкі. Адна вось тут на зубках, другая на нашай дыафрагме. Давайте паспрабуем. Кш, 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 кш. Добра, пішыце, ці адчуваеце гэты кропкі. Добра, малайчынкі. Што ж, давайте з вами зробім глыбокі ўдох у жывот праз нос і выдох праз рот. Паехалі. Рэзкі ўдох-выдох. А зараз у рытме. Добра. Зараз давайте з вами зробім практыкаванне, якое называецца даборы. Будзем качаць паветра з дапамогай нашых таксама нашай артыкуляцыі. Зробім шчочкі нібы ў хамячкоў. І будзем качаць паветра з дапамогай таксама нашай дыафрагмы. Яна таксама у нас не непадвижная. Можна кантраляваць сваёй ручкай, трымаючыся за жывот. Паехалі. Выдох. Удох рэзкі, нібы мы спужаліся, і бяром у рукі невялічкі шарык па размерах свайго жывоціка. Добра. Хто закончыў?
Давайте яшчэ раз зробім гэтае практыкаванне. Выдох. Удох резкий. Малайчинки. Малайчинки разумніцы. Што ж, давайте пераходзіць далей. Наступная у нас будзе артыкуляцыйная разминка. Давайте з вами пачысцім нашы зубкі, правядзем язычком па верхніх зубах. Унутры верхніх. Па ніжніх. Унутры ніжніх. Малайцы. Зараз з вами падышам хуценька, як сабачкі. Добра. Покусаем кончик язычка. Одну щечку. Другую. Малайчинки. Што ж, і яшчэ одно практыкаванне. Трубачка, усмешка. Зробім з вами спачатку губами трубачку нашими вуснамі, а потым усмешку. Яшчэ гэта практыкаванне мы называлі пацалунак. Хацелі кагосьці пацалаваць, напрыклад, маму, а потым усміхнуліся. Добре, і збросимо все, зробимо губами, як я. Молодцы. Что ж, давайте переходить далее. И у нас на экране на нашем зараз з'явится наша распевочка про русалочку. Учора у Zoom мы з вами пыталися уже надо її развучить. Что ж, давайте зараз проверим, ці атрымалася ўсё гэта у вас. Перапісвайце ў свой шчытачак словы гэтай папевачкі, у каго яшчэ няма. А сёння я нагадаю вам словамі на экране. Давайте пераходзіць. Рухаемся до нашего экрану. Зараз будем спевать нашу распевочку, паўтараць. Давайте глядеть. Итак, праведу. Зверните увагу, учора у Zoom я звернула увагу, что многие читали правяду. Нет, тут нема літери Я, тут літера у нас Е. Праведу русалочку до бору. Русалочку до бору. А сама молода вернусь додому. Вернусь додому. Давайте не хутенько будем спевать. Вот наша тональность. Поехали. Проведу. У нас два распева. Проведу и другие. Проведу. И потом спускаемся вниз по ступенькам. Русалочку до бору. Русалочку до бору.
Давайте з вами трошки ніжей візьмемо. Давайте уре. Давайте співаємо першу фразу «От проведу» до слов бору. Проведу, проведу русалочку до бору, русалочку до бору. І з вами зробимо, давайте зараз з вами даже навіть з нашими ручками потренуємося робити гу, заклик такий. Гу! Гу! Ось після бору у нас буде з вами гу. Гу! Так. Давайте спробувати. Проведу, проведу русалочку до бору, русалочку до бору. Так, молодчинки. Давайте зараз ви поспробуйте проспівати гэтую фразу самостойно. Давайте. Раз, два, три. Добре, а зараз со мною. Проведу, проведу русалочку до бору, русалочку до бору. Так, далей, а сама молода, вернусь додому, вернусь додому. Такая же самая мелодия, только слова другие. Давайте попробуем разом. А сама молода, вернусь додому, вернусь додому. І тут у нас і знову, як ми з вами вже тренувалися. Гу! Гу! Добре. Что ж, давайте только другую частку спробуем. А сама молода, вернусь додому, вернусь додому. Добре. Что ж, пишите, те трималось у вас, ці ні. Давайте другую частку вы поспробуйте проспевать самостойно, а я вам подыграю. 3, 2, 1. Добре, а зараз ми злучимо усю розпівочку разом. Давайте проведу, подрыхтовалися, взяли доброе дыхание, подрыхтовали свою усмешку и спеваем. Проведу, проведу русалочку до бору, русалочку до бору. А сама молода, вернусь додому, вернусь додому. Добре, молодці. Що ж, ну і давайте заспіваємо зараз самостійно усю розпівочку. 3, 2, 1. Другая.
малайцы. Ну і давайте, каб закрепіць, праспяваем яшчэ раз разам. 3, 2, 1. Правідол, правідол, русалочку да боро, русалочку да боро. Я сама молода, вернусь додому, вернусь додому. Вось такі вам кавалачак песні. Мы да яе яшчэ сёння вернемся, вы паглядзіце. Зараз мы пераходзім далей, і для нас рубрика «Хуткамоўка». Глядзіце на наш экран. Возьмем хуткамоўку з мінулага занятку. З ёй ужо знаёміліся. Ва многіх яна ўжо ёсць у шчытачках. Рыхтуйце шчытачкі, таму што калі мы з вами сустрэнемся на занятках, я абавязкова вас праверу, ці ёсць вось гэтыя шчытачкі. А мы заспяваем на адной ноце. Паехалі. Спачатку не хутка. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. А яшчэ гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. А яшчэ трошечки хутчэй. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Далей. Разам. І трошечки хутчэй. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Трошечки хутчэй. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Трошечки хутчэй. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Трошки хутчэй. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Самі. Самі. 3, 2, 1. Разам. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Самі. Разам. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Самі. Разам. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Самі. Разам. Гуляе жабка ў класікі бляшчаначкай з карасікам, а побач небаракі, чаргі чакаюць ракі. Што ж, малайчынкі, спадзяюся, у ўсіх атрымалася. Пішыце, як вы адчуваеце, як ваш апарат, ён ужо разагрэўся.
Як вы сябе ўвогуле адчуваеце? Што ж, мы з вамі добра разагрэліся і зараз мы з вамі трошачкі адпачнем. Як мы гэта зробім? Мы з вамі паглядзім на наш экран, і там для вас невялічкі фрагмент з танцам з такога невялічкага фальклорнага мюзікла «Аднойчы на граной нядзелі». Гэта пра абрад русальны тыдзень. Мы з вамі гаварылі ўжо, распачыналі гаворку пра гэты абрад. Гэта тыдзень пасля Тройцы, такой празднік у нас ёсць, Тройцы. У народзе гэта свята называлася Сёмухай. І вось, пасля гэтага свята распачынаўся такое свята, як русальны тыдзень. І лічылася, што ў гэты тыдзень асабіста вось на працягу кожнага дня нельга было гуляць ля вады, таму што са сваіх схованак і хадзіць у лес, таму што са сваіх схованак вылазілі вось такія нячысцікі, вось такія вось лясныя русалачкі. Яны гушкаліся на сваіх на галінках дрэў, нібы на арэлях, і маглі заказытаць любога, асабіста маладых хлопчыкаў. Так яны звалі да сабе і вось так заказытвалі. І, канешне, ўжо нельга было вырвацца з палону такой русалкі, вось. Але ўсё ж такі русалачак можна было, і самыя смелыя выходзілі ў лес. Яны, калі бачылі русалку, яны маглі крыкнуць «Чур мая!», і тады яна ішла ў хату і рабіла з гаспадынямі ўсю хатнюю гаспадарку. Мыла падлогу, мыла бялізну, сцірала, вышывала, рабіла дамашнія заданні па матэматыцы, а на наступны русальны тыдзень праз год яна ўцякала ў лес. Што рабілі звычайныя людзі, звычайныя жанчыны і маладыя дзяўчынкі? Яны, каб задобрыць гэту нячыстую сілу, абіралі сярод свайго асяроддзя прыгожую дзяўчынку, называлі яе русалачкай, упрыгожвалі яе кветачкамі, галіначкамі, вяночкамі і спявалі старажытныя песні. Вот адна з якіх гэта «Правяду русалачку да бору». Вось такі абрад. Канешне, ўсё гэта было накіравана на добры ўраджай, каб было добрае надвор'е і вырас добры ўраджай. Таму што, вы знаеце, раней крамаў не было, і людзі толькі разлічвалі на тое, каб у іх нешта на агародзе вырасла. І гэта можна было выкарыстоўваць і кушаць, так? Што ж, каб быў добры ўраджай, каб жыта вырасла і можна было ўсё зрабіць, так? Канешне, каб не хварэлі жывёлы, якія жылі, так? Ведаеце, што была такая гаспадарка раней на вёсках, так? Што ж, зразумела, так? Вось адна з гэтых песень, гэта «Правяду русалачку да бору». Больш падрабязна прачытаць пра гэты абрад вы можаце у статье, якую я выклала на нашу старонку у інстаграме, і там якраз вось пра гэты абрад вельмі шмат расказана. Таму, каму цікава, я магу збросіць яшчэ файл, і там можна будзе прачытаць пра гэты абрад, пазнаёміцца, хто ж такі гэты русалкі, што гэта ўвогуле за такія дзіўныя істоты. Што ж, а мы з вамі паслухаем песню «Правяду русалачку да бору» з такога абраду пастановачнага, тэатральнага. Давайте паглядзім на наш экран і паслухаем эту песню. Калі у вас будуць пытанні, задавайце іх, калі ласка, не сцісняйцеся.
може вам тут недобре з лайв-версії чутні слова. Зараз ми з вами послухаємо со словами. Што ж, як вы ўжо зразумелі, гэта і ёсць абрад вось гэтай провады русалачкі. Дзяўчынка, якая танчыла ў другім касцюме ў цэнтры, гэта і была вось гэтая русалачка, а вакол яе былі сяброўкі, так, у кожнага быў вяночак. Вось менавіта такая невялічкая замалёўка, каб вам наглядна было бачна і зразумела пра гэты абрад. Вось так вось. А потым вось девочки спужаліся сваіх чараўніцаў і убежалі. Што ж, добра паразважалі. Я так думаю, што давайте мы з вамі яшчэ паслухаем гэтую песню ўжо ў запісу, і там вы больш зможаце паслухаць манеру выканання, і яна будзе выконвацца канонам. Што такое канон? Каб вы разумелі, гэта калі пачынае спяваць адзін голас, а другі голас, ён працягвае спеў, але трошачкі пазней, з такім запазданнем. І ўсё гэта накладваецца, і атрымліваецца вось такі, адным словам, канон, калі адна фраза цягнецца, а другая на яе накладваецца. Давайте з вамі паслухаем, як гэта. Можа, хтосьці ўжо чуў. Давайте зараз одну мне хвіліначку, я вам уключу гэту песню. Одна хвіліначка, і мы з вами паслухаем версію канонам, і ўжо ў запісу паслухайце, калі ласка, паслухайце словы яшчэ, таму што у нашай відэаверсіі, як вы можаце былі услухаць, не надта добра чутныя словы былі. Што ж, давайте слухаць з вамі. Гучанне якіх інструментаў вы чуеце, таксама пішыце, калі ласка, мне будзе цікава даведацца, што ж вы чуеце. Калі надта громко гучыць, таксама пішыце, я зраблю цішэй, таму што мне кажется, што вам не все чутно, і я хочу зрабіць громко.
Што ж, вось такая песня для вас. Спадзяюся, вы праслухалі вось гэты канон, вы яго пачулі. Пачулі тут цымбалы і дудку, і рытмічную секцыю. Што ж, вось такі яшчэ характэрны вакальны прыём. Калі гаварыш наверх на музыку, такое таксама выкарыстоўваецца, і імітацыя так казытанняў русалкі. Можаце паспрабаваць парабіць сваім голасам такую імітацыю. Думаю, вам спатрэбіцца ў дальнейшых занятках. Вось паспрабуйце на выходных паказытацца як русалачка. Што ж, а мы плаўна пераходзім да рубрыкі «Спяваем разам». Давайце, у нас сёння не шмат часу засталося для гэтага, але пішыце, якія песні вы хацелі б выканаць, і мы абавязкова іх сягоння заспяваем. Што ж, канешне, песня была ў выкананні гурта «Рацэя», як вы ўжо зразумелі. Яна ёсць на кампакт-дыску, который у многіх ужо ёсць. Таксама яе можна паслухаць у сетцы, таму, каму цікава, пераходзьце на сайт racea.by, і там зможаце паслухаць гэтую песню, а каму не хочацца шукаць, я магу даслаць яе кожнаму. Што ж, Даша піша, што хоча праспяваць новая навіна. Давайце праспяваем. Давайце. Зараз я знайду словы і нагадаю вам іх. Ну, я думаю, што многія ведаюць словы наизусть. Не хочуць нашы словы выходзіць да нас. Што ж, паехалі. Добра. Вітай, Марыя, піша Даша. Давай, Даша, заспяваем. Хто ў нас яшчэ в эфіры ёсць? Ксюша. Ксюша, давай, далучайся. Будзем спяваць далей. Вітай, Марыя. Успамінаем словы, успамінаем мелодыю. Давайте.
перапаўняюць пачуцці пасля гэтай песні. Што ж, Ксюша піша стукалка-грукалка. Давайте праспяваем стукалку. Даўно не спявалі. Пішыце, якія будуць яшчэ пажаданні. Павінны мы паспець яшчэ заспяваць песню. Вось наша стукалка. Пайшоў дзед на базар люльку прадаваць, як дазналіся мужыкі, ды сталі ругаці. Стукалка, грукалка, барабалка, грукалка, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе. Хацеў люльку прадаць, каб і не курыць, як дазналіся мужыкі, хацелі пабіць. Стукалка, грукалка, барабалка, грукалка, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе. Як пачаў ён уцякаць праз усе гароды, зачапіўся за гарбуз, нарабіў там шкоды. Стукалка, грукалка, барабалка, грукалка, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе. Стукалка, грукалка, барабалка, грукалка, сама іграє, сама б'є, сама песенькі пяе, сама іграє, сама б'є, сама песенькі пяе, сама іграє, сама б'є, сама песенькі пяе. Молодцы. Что ж, давайте, у нас литерально застаецца на одну песеньку час. Што яшчэ мы с вами праспяваем? Пішыце, калі ласка. Пішыце, і мы праспяваем. Я вам нагадаю, што гэта песні мы можам спяваць с вами польскую, можам заспяваць свята, царкоўку, базар, ой, музыкі, унду, месяцы дагарае, кучарочкі, вось даўно не спявалі, ведьму, конь, любы конь, напэўна, ўжо не захаціце, Ярык звычайна хоча, а яго сёння няма. Так, бычкі бушуюць, хто да ясляў бэтлеемскіх, і зайграй жа мне дударочку. Што будзем спяваць? Польскую, піша Даша, давайте не будзем губляць час і заспяваем польскую. Развесялімся, таму што яна ў нас такая вось баявая. Napój mi Maniosio, mego Koniecka. Nie chcę nie napoje, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Na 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 Napój mi Maniosio, mego Koniecka. Nie chcę nie napoje, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
мелода. Молодцы. Что ж, и Ксюша написала церковку. Давайте под аккомпанемент фортепіано паўторым гэту песню. Літаральна у нас хопіць часу, каб яе праспяваць. Давайте, чаму не? Калі у нас такая тэма сёння пайшла, давайте. А на горе церковка, а на горе церковка, на церковце маховка, на церковце маховка, на маховце гнездечка, на маховце гнездечка, у гнездечко яєчка, у гнездечко яєчка, на яєчко ластівка, на яєчко ластівка. Давайте далее повышаем нашу мелодию. Сядет яна высока, глядит яна далека. 9 хлопцев женятся, 10 венчается. Кого любишь, не забудешь. Кого любишь, не забудешь. А на горе церковка, а на горе церковка, а на горе церковка, а на горе церковка. Молодцы, что ж, заспявали з вами сьогодні і церковку. Что ж, мы с вами переходим до рубрики «Развітайка». И сегодня я вырашила з вами развітаться такой чароўнай мелодыяй. Спадзяюся, вы назву не змаглі прачытаць. Давайте таксама паслухаем гэта произведение. Произведение гэта з сюіты такого музычнага произведения, якая называется «Пер Гюнд». Гэта класічная музыка, як ізноў, Эдварда Грыга. Такі ёсць такі кампазітар Эдвард Грыг. І ёсць яго сюіта «Пер Гюнд». І вось гэты номер менавіта з гэтай сюіты. Давайте паслухаем гэты нумар. Напішыце, калі ласка, якую б вы далі назву гэтай музыцы. І давайте паслухаем і паглядзім, што вы напішаце нам, што вы адкажаце, а потым я скажу вам рэальную назву гэтага произведения.
ёсць у вас нейкія мыслі, думкі, якую назву даць гэтаму произведению? Якую б вы далі назву? Можа, хтосьці з вас ведае? Што ж, на якія думкі навяла вас гэтая музыка? Калі ласка, прашу вас, заклікаю пісаць, таму што у нас застаецца літаральна некалькі хвілін, каб гэта абсудзіць. Што гэта, якую назву вы б далі гэтаму произведению? Вяртаюся да вас. Што ж, рубрика «Развітайка». Гэта не Чайковскі, гэта Эдвард Грік. Сіта Пер Гюнд. А як бы вы назвалі музыку? Музыка? Давайте я вам зараз дам невялічкую падказку. Гэта время суток. Напишите, калі ласка, варыянты. А. День. Б. Вечер. А. День. Б. Вечер. В. Утро. И Г. Ночь. Какой вариант выбрали вы? А. День. Б. Вечер. В. Утро. И Г. Ночь. Есть ли варианты? Ніхто на музыцы не слухаў гэта произведение? Нам малюначак на экране падказваў вось гэта заход сонца, так? Это не вечер и не ночь, это раница, утро. Произведение называется «Утро». Вот эта легкая музыка, она и передает настроение только что восходящего солнышка, которое освещает все всем вокруг. Запомните, это очень известная мелодия из сюиты Пер Гюнд Эдварда Грига. Эдвард Григ, запомните такое имя. Называется «Утро». Что ж, малайчынкі, сёння у нас так все прайшло добра, на позитивным настроі, так все спокойно мы з вами праспявалі, добра пазаймаліся, ўсё паўтарылі, паразважалі. Малайцы, вялікі малацы. У пятніцу, гэту пятніцу нас чакае з вами занятак у сетцы Zoom, канферэнцыя, таксама ў 16 гадзін, і ў 16 гадзін выйдзе майстар-клас, як правільна паводзіць сябе перад гледачамі, як не баяцца сцэны, што ж, як правільна сябе паводзіць. Таму не забывайце далучацца да спасылачкі, пераходзіць, глядзець і вучыцца. Малайцы, так, у пятніцу Zoom, онлайн-майстар-клас, а наступны Instagram будзе аж у панядзелак, і таксама лёгка запомніць у 16 гадзін. Чакаю вас. Усім дзякуй за ўвагу, да новых сустрэч!